Добрый вечер. Спадару Павел, зрабіць усё, каб толькі застацца пры ўладзе. Хіба гэтыя ўсе крокі нагадваюць, бо яны вельмі розныя і адзін да другога не падобныя. Ну так, сапраўды мы ведаем падыходы Александра Лукашенко, які марыць толькі аб адным, каб да апошняга дня, і нават ён сказаў, што калі уже пойдзе ў іншы свет, ён усё роўна будзе трымацца руками за ўладу. Так што ўсё, што робіцца, гэта накіравана на тое, каб утрымаць ўладу, як гарантаваць сваю бяспеку, як ўсё жыццё кіраваць Беларусью. Не беспасрэдна альбо непасрэдна гэта таксама могуць быць варыянты, але ўсё ж такі кантраляваць Беларусь. Але ўсё ж такі Александр Лукашенко можа гаварыць усё, што заўгодна, але вы робіце вельмі шмат у іншым кірунку. З вами сустракалася амбасадарка Злучаных Штатаў Джулія Фішер, таксама яна сустрэлася са Святланай Ціхановскай. Святлана Ціхановская цяпер была з візітам у Вене, накіравалася ў Італію. Вось гэты вектар хіба вельмі непакоіць Александра Лукашенко і тое, што вы робіце? Ну так, безумоўна. Па-першае, мы разумеем, што лёс Беларусі залежыць ад нас, ад беларусаў. Гледзячы на тое, як рэпрэсіўна дзейнічае рэжым у адносінах да беларускага народу, якія заканадаўчыя акты прымаюцца, мы разумеем усе рызыкі, якія стаяць перад людзьмі, якія пратэстуюць, але працягваюць пратэставаць, выходзіць. На жаль, іх караюць за толькі свае погляды, думкі, выказванні, словы, дзеянні. Але для нас вельмі важна ў гэтай сітуацыі і не толькі словамі солідарнасць розных краінаў свету, а рэальнымі дзеяннямі. І таму вельмі важным з'яўляецца камунікацыя, дыялог з партнёрамі. Гэта са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Я быў на мінулым тыдні ў Парыжы, сустракаўся ў Елісейскім палацы з саветнікам прэзідэнта Макрона, ў міністэрстве замежных спраў. Сёння у мяне адбылася сустрэча з намеснікам пасла Великобритании. Вы правильно сказали, Светлана Тихановская была ў Вене. Бо зараз вырашаецца таксама пытанне, звязанае з далейшымі крокамі з боку наших партнёраў, як дапамагчы Беларусі выйсці з гэтага складанага унутрыпалітычнага, але так трэба казаць шчыра, ўжо рэгіянальнага крызісу, які склаўся. Мы разумеем, што гэта павінен быць унутраны ціск, а гэта таксама павінен быць знешні ціск. Мы бачым дакладныя крокі амбасадара США, з якой мы сустракаліся ў Варшаве, Злучаных Штатаў Амерыкі, у накірунку ціску на ўладу. Бо гэты ціск мы паўтараем яшчэ раз для тых, хто слухае Белсат з дзяржаўных чыноўнікаў. Я ведаю, што яны слухаюць, і прапагандысты таксама. Гэта не пакаранне. Гэта інструмент дзеля таго, каб спыніць масавыя рэпрэсіі ў Беларусі, каб вызваліць усіх палітычных зняволеных. Толькі дзеля гэтага і выкарыстоўваюцца гэтыя інструменты. І зараз будзе вырашацца пытанне 4-го пакета санкцый з боку Еўрапейскага Саюза, і кансультацыі актывізуюцца. Таксама мы кажам пра такі інструмент, як enforcement to dialogue, гэта прымус да дыялогу, бо мы разумеем, што Лукашенко добраахвотна не пойдзе на які дыялог, да і ў прынцыпе з ім размаўляць няма аб чым. Мы павінны змусіць гэты рэжым, каб ён зышоў, і дыялог павінен быць вельмі кароткі, вельмі хуткі. Самы хуткі, можа, за ўсю гісторыю крызісаў, якія былі ў Европе. І вось гэты ціск унутраны і знешні мы павінны акумуляваць, і гэта мы зараз робім. Мэта накіравана. Уласна кажучы, спадарыня амбасадар Джулі Фішер учора была таксама на Белсаце. Я з ёй зрабіў вялізную гутарку, задаў вельмі шмат пытанняў. Яна рыхтуецца да эфіру і з'явіцца ў нас у нядзелю о 21 гадзіне. Будзе там і пра Паўла Латушку. Таксама ў гэтай размове адразу анансую і кажу, заахвочваю глядзець вас таксама. Але вось дэпутат і дыпламат Андрэй Савіных, хіба былы ваш калега, ён кажа, што вось гэты калектыўны захад стварае нейкую уласную сацыяльную мадэль і хоча змусіць Беларусь да гэтай мадэлі. Хіба вельмі занепакоеныя тым, што робіць захад? Ведаеце, такая дзіўнае здарэнне. Я не ведаў, што вы мне паставіце пытанне з вуснаў Андрэя Савіных, але якраз я хацеў сказаць пра змены ў Канстытуцыі, пра якія сёння шла гаворка з вуснаў нібы старшыні, нібы Канстытуцыйнага суду Беларусі Петра Міклашевіча, бо мы разумеем, што Канстытуцыйнага суда ў нас няма ў краіне, бо ён абсалютна не рэагуе на галоўнае.
тое, што нелегітымны прэзідэнт кіруе краінай, тое, што ён яшчэ і парушае канстытуцыю. Так вось я ўспамінаю нашу гутарку перад выбарамі ў палату прадстаўнікоў, калі тады яшчэ амбасадар Беларусі ў Турцыі Андрэй Савіных сустрэўся са мной, і я запытаўся ў яго: скажы мне, калі ласка, Андрэй, а хто з'яўляецца канкурэнтамі тваімі на выбарах у палату прадстаўнікоў? І ведаеце, які я адказ пачуў? А я не ведаю і нават не цікаўлюся, бо я ўжо абраны. Разумееце, да выбараў было месяц, бадай жа, можа паўтары. Ён уже ведаў, што яго абяруць, бо ён прайшоў па спісках, які ўзгоднены Лукашэнкам. Ён уже прайшоў па спісках, што будзе старшынёй камісіі па міжнародных справах. Так няхай ён падыдзе да люстэрка і сам адкажа на пытанне, ці рэальна ён з'яўляецца дэпутатам нашага парламента, ці абраны ён людзьмі. Я адказваю: не. Калі я ведаю гэтую сістэму, усе спіскі ўзгадняюцца асабіста Лукашэнкам, парламента ў краіне няма. І калі гаворка ідзе, напрыклад, пра тое, што суддзяў будзе фарміраваць траціну прэзідэнт, траціну Савет Рэспублікі, траціну палата прадстаўнікоў, гэта перемены мест слагаемых суть не мяняецца. Фактычна мы разумеем, што ў нас няма парламента, гэта будзе все той же самы чалавек. Лукашенко, ці ён сёння прызначае усіх суддзяў, ці будзе гэта падзелена на 3 часткі. Мне вельмі здзівіла выказванне Сергея Сівіц, гэта старшыня камісіі па заканадаўству Савета Рэспублікі. Кажа аб тым ён, што большасць грамадзянаў Беларусі падтрымліваюць статус прэзідэнта як кіраўніка краіны, гаранта суверэнітэту і незалежнасці. Лукашенко гарант суверэнітэту, ён паставіў сёння пад пагрозу сваімі перамовамі з суседам суверэнітэт і незалежнасць краіны. Ён гарант Канстытуцыі, кажа Сергей Сівіц. Ён парушыў Канстытуцыю неаднойчы, публічна выказваўся пра злачынствы, неабходнасць і сам дэклараваў аб тым, што ён даваў загады, якія парушаюць Канстытуцыю. Ён з'яўляецца гарантам прав і свабод грамадзянаў. Гэта кажа Сівіц, што так людзі думаюць пра сённяшняго прэзідэнта. Той чалавек, вынікам дзейнасці якога больш за 35 тысяч трапіла пад арэшты, пад затрыманні, палітычныя зняволеныя, колькі гвалту, колькі рэпрэсій ажыццёўлена. Які ён гарант? І ён арбітр ва ўзаемаадносінах паміж галінамі ўлады. Які ён арбітр? Ён адзін кіруе краінай, нема больше ніякіх уладаў, ні судовай, ні заканадаўчай. Ёсць улада адна ў руках узурпатара. Так што Сергей Сівіц нібы жыве ў нейкай паралельнай рэальнасці. Я вось чытаю гэтыя выказванні на Белта і здзіўляюся. Просто людзі, пра што яны думаюць, калі яны даюць такія каментары. Вось я былы член урада. Кажется, будем павышаць роль урада ў фарміраванні бюджэта. Значыцца, уносіць праект бюджэта ў парламент, так і раней урад уносіў. Выкананне рэспубліканскага бюджэта, гэта функцыя урада, гэта як навізна, так гэта і было. Трэцяя прапанова. У парламент будзе прадстаўляцца справаздача. Так і прадстаўляе справаздачу у парламент урад. Вы хлусіце перад людзьмі. Вы кажаце пра тое, што сёння ўжо ёсць, нібы як гэта навелізацыя заканадаўства. І так на кожным моманце. Таму выснова моя, можа 3. Не пытанне змены Канстытуцыі. Пытанне адно. Змяніць Лукашэнкі, адхіліць яго ад улады. Гэта галоўнае пытанне. Другое пытанне. У атмасферы, якой сёння знаходзіцца Беларусь, беларускі народ, беларускае грамадства, абмяркоўваць Канстытуцыю, гэта здзек над самой Канстытуцыяй, над асноўным законам. І гэта трэцяе пытанне. Што робіць Лукашенко? Ён пытаецца нас усіх адвесці ад рэальнай павесткі дня, парадку дня. Бо сёння людзей турбуе што? Што узурпатар пры ўладзе, што гвалт, рэпрэсіі, што не можна спакойна выйсці на вуліцу. Ён укідвае нібы змены ў Канстытуцыю, нібы гэта пытанне. Так што гэта галоўнае пытанне. І Канстытуцыю трэба мяняць толькі тады, калі будзе абраны новы прэзідэнт. Бо інакш, калі мы пойдзем спачатку на Канстытуцыю, можа стварыцца хаос у краіне. Абранне новага прэзідэнта і прыняцце новай Канстытуцыі. Змены ў Канстытуцыі, калі будзе рабіць Лідія Ярмошына, то гэта хіба будуць такія самыя выбары, як Андрэя Савіных. Не абіраць, а прызначаць. А Александр Лукашенко, які, вы гаворыце, што кідае ў пастку суседа, размова безмоўна пра Маскву, хіба і ў Маскве яго прымаюць, але вось гэты брак усялякага такога павагі да Александра Лукашэнкі. Сёння Дмітрый Пяскоў, напрыклад, заяўляе: Лукашэнку на 9 траўня на парад мы не запрашалі, але калі ён захоча, то можа прыляцець у любы момант. Гэта ў дыпламатыі. Вось вы як дыпламат, на мове дыпламатыі гэта як называецца?
Я гэта прачытаў менавіта так, як і вы прачыталі, і я разумею сэнс вашага пытання. Гэта здзек. Гэта паказана месца. Это калісьці расказвалі такі анекдот пра Вячеслава Кебіча, калі ён вярнуўся з, ну, прабачце, што пра чалавека, які я дышоў, кажу, вярнуўся з Масквы і кажа, мне там шубу падарылі ў Маскве. А чаму яна была па калена, а зараз тады была як бы па ногі, па падлогу, а зараз па калена. Ну і жонка кажа, бо тады ты на каленях стаяў. Ну, не хачу тут вспамінаць дрэнным словам Вячеслава Кебіча, але гэта прыклад таго, што Лукашэнку трымаюць на каленях. Ён зараз просіць міластані, ён просіць дапамогі. Ён гандлюе Беларусю закрыта, бо сёння сказано, што 26 картаў завізавалі Галоўчынка і перадалі расіянам. А беларусы да гэтай пары не ведаюць, што за карты. Ось, уласна, пра гэтыя карты я хацеў запытацца, бо 26, кажа прэм'ер Галоўчынка, падпісаных мапаў, яшчэ 2 нібыта знаходзяцца ў працы, але гэтая лічба мапаў таксама яна ўвесь час змяняецца. Мы нават дакладна не тое, што не ведаем, пра што гэтыя мапы, а колькі гэтых мапаў. Ну так, сапраўды, калі адна з мапаў тычыцца, напрыклад, сельскай гаспадаркі, гэта пытанне інтэнсіфікацыі сеяць злева направа ці справа налева, гэта одно пытанне. Калі пытанне вайсковага супрацоўніцтва і размяшчэння вайсковых базаў Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Беларусі, гэта іншае пытанне. Калі аб'яднанне фінансавых сістэмаў, падаткавай, пенсійнай сістэмы, калі фактычна мы будзем залежыць, і ёсць такія звесткі, што нават расіяне прапаноўваюць менавіта рэсурсы дзеля таго, каб падтрымаць гэтую фінансавую сістэму і увесці пад гэтай умовай адзіную валюту, гэта іншае. Мы, конечно, хтосьці можа запытацца, чаму ў Еўрапейскім Саюзе ёсць агульная валюта і гэта нікога не непакоіць. Ну, я адкажу на гэта пытанне. Тут 27 краінаў сябраў Еўрапейскага Саюза. І малыя, і вялікія. І яны ўзгадняюць сваё рашэнне, і калі адзін член супраць Еўрапейскага Саюза, то гэта рашэнне не будзе прынята. Зноў-такі, адзіная валюта прымалася праз рэферэндум. Усе прынцыповыя рашэнні прымаюцца праз рэферэндум. У нас гэта робіцца сакрэтна, у таямніцы. Людзі не ведаюць, пра што мова. Чамусьці адзін чалавек вырашыў вырашаць лёс Беларусі і беларусаў. Тым больш, што ён нават не абраны прэзідэнтам. І вось тут галоўная праблема. Так што наша галоўная задача прывесці да сітуацыі, калі Лукашенко адыдзе ад улады, і тады будзе канстытуцыя, і тады будуць абмяркоўвацца ўсе пытанні ўзаемадзеяння з нашымі суседзямі. І таксама ратаваць палітвязняў, бо сёння выстаўленыя абвінавачанні Сергею Ціхановскаму, Міколу Статкевічу да 15 гадоў пагражае, Ігару Лосіку і іншым 12 гадоў пагражае. Гэта немалыя тэрміны. Вядома, што гэтыя людзі не будуць там знаходзіцца столькі, але ўсё ж такі нават адзін дзень у такіх умовах жудасных, пры такіх катаваннях, гэта ўжо выпрабаванне. Да, безумоўна, тое, што вы ведаеце, таксама ёсць такое ўражанне, што не ўсе і нашы партнёры ў Еўрапейскім Саюзе ведаюць пра гэту сітуацыю. Таму вельмі важны міжнародныя кантакты, вельмі важна перадаваць гэтыя сведчанні. Таму вельмі важна голасна пра гэта казаць праз праваабарончыя арганізацыі, даводзіць праз сродкі масавай інфармацыі еўрапейскіх краін. Тое, што сёння дзеецца ў Беларусі, гэта, на жаль, рэальнасць. Гэта фактычна ніколі не мела месца ў 21 стагоддзі ў Еўропе, гэта не мела месца за апошнія 40 гадоў. І менавіта на гэта накіраваны і знешнепалітычныя кантакты. Так, гэта справа патрэбная, важная, неабходная. Не заўсёды нас чуюць, але паверце, што колькасць міжнародных кантактаў, якія ёсць у Светланы Ціхановскай, у Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, ну вось я як дыпламат скажу, я ніколі ў жыцці не меў такой колькасці міжнародных кантактаў, як зараз. І мы пастаянна гэтае пытанне ставім. Пытанне ў іншым таксама. Ці гатовы еўрапейцы прайсці гэты тэст? Тэст не толькі салідарнасці, а тэст на дзеянні. Я спадзяюся, што вось менавіта кіраўнік знешняй службы Еўрапейскай камісіі Барэль, ён адкажа на мой зварот, які я зрабіў яму лістом і таксама публічным, што адказаць беларусам, што будзе рабіць Еўрапейскі Саюз. І я спадзяюся, што ў бліжэйшым часам мы адказ такі атрымаем. Ну, калі не атрымаем, тады мы будзем разумець, што толькі на словах Еўропа можа нас падтрымліваць. Спадзяюся, што мы ад нас все залежыць з вами. Будуць канкрэтныя крокі, вельмі спадзяемся. Мы таксама ўвесь час пытаем палітыкаў менавіта пра гэтыя канкрэтныя крокі.